Сёння непрацуючых гамельчан зноў запрасілі на сустрэчу з прадстаўнікамі мясцовых прадпрыемстваў. Ва ўпраўленні па працы, занятасці і сацыяльнай абароны гомельскага гарвыканкама прайшоў міні-кірмаш вакансіі. Такія кірмашы ў Гомелі ўжо сталі традыцыйнымі. У мінулым годзе іх адбылося 35. З прапановамі 100 прадпрыемстваў азнаёміліся каля 10 тысяч чалавек. Пры гэтым асаблівым попытам карыстаюцца рабочыя спецыяльнасці – токары, фрэзіроўшчыкі, шліфоўшчыкі. Падчас сённяшняга кірмаша станочнікаў шукалі адразу некалькі прадпрыемстваў, прычым узровень зарплаты кваліфікаваных кадраў – да 1500 рублёў. Хоць шанс атрымаць працу зараз ёсць і ў гамельчан, якія не маюць неабходных навыкаў. На шэрагу прадпрыемстваў гатовыя за ўласны кошт арганізаваць навучальныя курсы. Такая запатрабаванасць тлумачыцца паляпшэннем эканамічнага стану суб'ектаў гаспадарання і нарошчваннем аб'ёмаў вытворчасці. Сталяра, станочнікі, аделачніцы, это мебельные цеха. В связи с увеличением плана, как бы люди востребованы, тоже приходят, обучаем на месте, присваиваем разряды. В зависимости от разряда уже потом от опыта работы повышается заработная плата. То есть, как бы людей заинтересовываем, поддерживаем.